Польскі жаўнер атрымаў раненне на мяжы з Беларусю. Інцыдэнт адбыўся непадалёк ад вёскі Чарэмха падляшскага ваяводства напярэдадні ўвечары. Атаку на польскага вайскоўца здзейсніў адзін з мігрантаў, што спрабаваў перайсці беларуска-польскую мяжу. Паведамляецца, што жаўнер атрымаў траўму левай рукі. Яму аказалі першую медычную дапамогу і шпіталізавалі ў адну з больніц у Беластоку. Жыццю вайскоўца нічога не пагражае. Ва ўкраіне загінуў беларускі добраахвотнік. Ваяр з пазыўным «Месяц» служыў у складзе ўзброеных сілаў з 2023 года. Пра смерць беларуса паведамілі украінскія валанцёры. Беларус прыйшоў у шэрагі ЗСУ спачатку як медык. Пазней служыў у роце агнявой падтрымкі, сапёрным падраздзяленні, а з мінулага году як мінамётчык. Пабрацім загінулага адзначае, што беларуса цяжка будзе замяніць. Ён навучаў сапёрнай справе, медыцыне, правяраў аптэчкі і лекі, адказваў за разлікі і аналіз зброі. Таксама паведамляецца, што былы добраахвотнік быў актыўным удзельнікам паслявыбарчых пратэстаў у Беларусі, за што быў рэпрэсаваны рэжымам Лукашэнкі. Незадоўга да смерці ў ваяра нарадзілася дзіцё. Цяпер трывае збор для немаўля і ўдавы. 5 ахвяраў у выніку ТЗ на трасе М1. Жудасное здарэнне адбылося ў Івацевіцкім раёне. 20-гадовы мужчына за стырном БМВ не даў рады кіраванню падчас дажджу, ды выехаў на сустрэчную полосу, дзе сутыкнуўся з легкавым аўтамабілем «Фольксваген», пасля чаго ў іх урэзаўся цягач «Ман». У выніку загінулі 5 асобаў, кіроўца і пасажыр БМВ, а таксама кіроўца і 2 пасажыры з іншага легкавіка. Шпіталізаваная 9-гадовая дзяўчынка, якая таксама ехала ў «Фольксваген». Стоит отметить, что водитель БМВ неоднократно привлекался к административной ответственности за превышение скорости и отсутствие техосмотра. На задней оси автомобиля установлены изношенные шины. Гомельскі абласны суд разгледзеў крымінальную справу паводле абвінавачання працаўнікоў фондаў салідарнасці «Байсол» і «Байгэлп». Іх асудзілі завочна і прызналі вінаватымі паводле 17 артыкулаў крымінальнага кодексу. У выніку Андрэю Стрыжаку і Алексею Лявончыку прызначылі 18 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Ярославу Лихачэўскаму, Алексею Кузьмянкову, Александру Лапко і Александру Падгорнаму па 16 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Александры Жук, блогерцы вядомы як Саша Зверва, 16 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. На дадатак ім прысудзілі штрафы на агульную суму 1 мільён 659 тысяч рублёў. Праваабаронцам стала вядома, за што менавіта адправілі ў калонію сям'ю менскага бізнесмена Геннадзя Саўрыцкага. Летась Геннадзя, Ірыну і іх дачку Віалету асудзілі да 5 гадоў калоніі, нібыта за распальванне іншай сацыяльнай варожасці. Падставай для гэткага прысуду стаўся створаны сям'ю летам 2020 года відэаролік, у якім яны заклікалі сілавікоў спыніць гвалт. Прысуд у справе вынес суддзя Михаил Макарэвіч. Дзярж абвінавачвання па справе падтрымлівала пракурорка Аліна Касьянчык. Сілавікі ладзяць акцыю дыскрэдытацыі былой палітзняволенай актывісткі Антаніны Каналавалавай. Яны публікуюць здымкі рукапісных тэкстаў, што выдаюць за даносы жанчыны. Сама Канавалава нагадала, што раней прызнавалася, дакументы падпісвала. У эфіры студыі «Белсат» яна сказала, што мае намер прайсці дэтэктар хлусні, ды паабяцала сілавікам свой падарунак у адказ. По бумагам надо понимать, что это работа именно на администрацию колонии. Почему было, я уже давала комментарий по этому поводу, что заблюрили какую-то часть заявления, и я дала конкретный текст. Поэтому это не работа за пределами. Я никогда не работала и не умела этого делать. И эти вопросы тоже будут на детекторе, то есть до 2020 года, во время 2020 года, после 2025 года. То есть это все будет, потому что я сама хочу это. 3 беларусаў дэпартавалі з Польшы пасля канцэрту Макса Каржа ў Варшаве. Пра гэта Белсату паведамілі ў польскай памежнай ахове. Паводле ведомства 2 асобы выслалі з краіны прымусова. Яшчэ адна пакінула яе добраахвотна. Куды дэпартавалі беларусаў, польскія службы не распавялі. Аднак запэўнілі, што ў кожным выпадку правяраецца, ці бяспечна парушальніку вяртацца ў краіну паходжання. Абавязкова вывучаецца, ці існуе пагроза для жыцця, свабоды і бяспекі, і ці можа замежнік зазнаць катаванні і бесчалавечнае стаўленне. Працэдуры памежнай аховы гарантуюць, што не будзе прымусовага абавязання вяртацца, калі існуе пагроза жыццю або здароўю замежніка.
Агулам у выніку канцэрту Макса Каржа польскі ўрад пастанавіў выслаць з краіны 63 асобы. Сярод іх 6 грамадзянаў Беларусі і 57 Украіны. Іх абвінавачваюць у парушэнні недатыкальнасці ахоўнікаў і паліцыі, захоўванні наркотыкаў і праносе ў месца масавай імпрэзы піратэхнічных сродкаў. У Беларусі з'явіцца каледж Міністэрства ўнутраных справаў. Адпаведны указ падпісаў Лукашенка. Новую установу сярэдняй спецыяльнай адукацыі створаць на базе існага цэнтру падрыхтоўкі, павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў МУЗ, які месціцца ў вёсцы Гарані Менскага раёну. Плануецца, што там будуць рыхтаваць да 100 афіцэраў штогод. Цяпер у сістэме МУЗ Беларусі існуюць акадэмія ў Менску, інстытут у Магілёве, а таксама ліцэі ў гэтых жа гарадах. Беларусь стала часцей затрымліваць афганцаў, што спрабуюць перасекчы мяжу нашай краіны з еўразвязам, пасля чаго высылае затрыманых на радзіму. Пра гэта паведамляе інфармацыйнае агенцтва СНА. Паводле звестак рэсурсу, цяпер у Беларусі амаль 60 афганскіх зняволеных. Напярэдадні ў Менск прыязджала дэлегацыя талібаў, якая ацаніла умовы ўтрымання вязняў, а таксама дамаўлялася з рэжымам Лукашэнкі пра іхную дэпартацыю ў Афганістан. Расія адключыла званкі ў тэлеграме і WhatsApp. Афіцыйна, каб змагацца з махлярамі. Фактычна ж гэта яшчэ адзін крок да інтэрнэту пад кантролем расійскіх спецслужбаў. Ці пагражае гэта і беларусам? Ці можа Менск пайсці шляхам Масквы? І што чакае беларускі IT-сектар, калі нас адрэжуць ад глобальнага сеціва? Журналіст старонкі Белсату Макар Мыш паразмаўляў з экспертамі Паўлюком Быкоўскім і Мікалаем Кванталіяні. У эксклюзіўным матэрыяле яны тлумачаць розніцу паміж расійскім і беларускім падыходамі, распавядаюць пра небяспеку месенджеру Макс і даюць парады, як абараніць сябе ў інтэрнэце. Пра тое, што такое чабурнет і чым ён небяспечны для беларусаў, чытайце на belsat.eu. Колькі каштуе патрыятызм? Расследавальнікі з бюро медыа даведаліся, колькі на гэтак званых патрыятычных акцыях зарабляе сям'я Александра Лукашэнкі. У расследаванні яны падрабязна раскрылі схемы ўзбагачэння нявесткі дыктатара з дзяржаўнага бюджэту. Падрабязнасці справы прагучалі ў праграме «Раніца з Белсатом». Административный ресурс работает на полную мощь. Конечно же, все вот эти городские мероприятия, праздники, там... Дожинки, славянский базар, да. То есть все эти мероприятия, они субсидируются исключительно либо из областных, либо из районных бюджетов. Да? То есть это все деньги налогоплательщиков, да. И выглядит все так, что они берут из казны наши налоги, да, и платят их за вот эти, за организацию вот этих мероприятий своим же собственным людям. Конкретно Лукашенко перекладывает из госбюджета деньги налогоплательщиков в кошелек своей невестки. И в том числе свою личную какую-то вот эту непонятную кормушку управ делами Лукашенко. У Лідзе да Дня беларускага пісьменства, які пройдзе 6-7 верасня, усталявалі лаўкі-пазлы. На іх можна не толькі пасядзець, але таксама сабраць мазаіку. Карціны мясцовых мастакоў з фондаў гістарычна-мастацкага музею, а таксама пейзажы Ліды розных гадоў на паштоўках. Адна з лавак месціцца на пляцоўцы перад музеем, другая ў дварцы палацу. У Беларусі заўважылі парачку зуброў, прычым не ў лесе ці пушчы, а проста побач з ажыўленай аўтатрасай М5. Жывёліны мірна пасвіліся ў поле, ды не звярталі ўвагі на аўтамабілі. Рубрика без каментара. Зубры. Трасса М5. Минск-Гомель. Недалеко от Бобруйска. По направлению в сторону Минска стоят два зубра. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Я на гэтым з вами развітваюся, беражыце сябе і да студы. І да сустрэчы ў эфіры.